Сёння чацвёртая гадавіна пачатку поўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну. 4 гады таму агрэсары Расія і рэжым Лукашэнкі планавалі за 3 дні захапіць Кіеў і ліквідаваць украінскую дзяржаўнасць. Аднак сёння мы бачым, Украіна выстаяла і працягвае сваю гераічную барацьбу. Галоўны урок гэтых 4 гадоў для ўсіх нас – ніколі не здавацца, не апускаць рукі і ні на хвіліну не паддавацца хлуслівай прапагандзе. Лукашенко абавязкова панясе адказнасць за свае злачынствы. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, наша каманда вядзе сістэмную працу, каб кожны факт быў дакументальна пацверджаны. Ад злачынства агрэсіі праз прадстаўленне тэрыторыі для нападу да саўдзелу ў незаконнай дэпартацыі украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый. Мы зробім усё, каб дыктатар панёс адказнасць за свае злачынствы. Гэта шлях да справядлівасці, без якой немагчымы сапраўдны мір. Праз свае дзеянні Лукашенко спрабуе назаўжды разбурыць адносіны паміж беларускім і украінскім народамі. Робіць Беларусь ізаляваным ваенным прыдаткам расійскай імперыі. Прэзідэнт Зеленскі справядліва заўважыў, калі б беларускі народны пратэст перамог у 2020 годзе, сёння ўвесь наш рэгіён быў бы ў бяспецы. Гэта горкая, але важная супольная выснова. Несвабода і дыктатура непазбежна прыводзяць да агрэсіі. Гэтая сувязь паміж нашай свабодай і бяспекай для ўсяго рэгіёну сёння відавочная як ніколі. Менавіта таму мы з асаблівай павагай кажам пра кожнага беларусу і кожную беларуску, хто выбраў шлях змагання. Мы ганарымся нашымі добраахвотнікамі, якія са зброяй у руках бароняць украінскую зямлю, і нашымі валанцёрамі, якія набліжаюць момант справядлівасці. Мы памятаем пра герояў, якія знаходзяцца ў лукашэнкаўскіх турмах за супраціў гэтай крывавай вайне. Ваша мужнасць – гэта доказ таму, што Беларусь – гэта не Лукашэнка. Вы – гэта сапраўдная Беларусь, якая мае права на будучыню.